Першая кніга Параліпаменон, раздзел 13. Давід раіўся з тысячнікамі і сотнікамі і з усімі кіраўнікамі і прамовіў да ўсяго сходу Ізраіля: «Калі гэта падабаецца вам, і калі гэта слова з волі Господа Бога нашага, што гавару, дык разашлём вестку да братоў нашых другіх ва ўсіх мясцовасцях Ізраіля і да святароў і левітаў, якія пражываюць у ваколіцах гарадоў, каб сабраліся яны да нас і каб вярнуць каўчэг Бога нашага да нас, бо мы не звярталіся да яго ў час Саўла». Дык адказаў увесь натоўп: «Хай так будзе», бо падабалася гэта прапанова ўсяму народу. Так сабраў Давід увесь Ізраіль ад Сігора егіпецкага аж да ўваходу ў Эмат, каб прывесці каўчэг Божы з Карыят Ярыма. І Давід і ўвесь Ізраіль накіраваліся ў Баал, у Карыят Ярым, што ў Юдэі, каб прывесці адтуль каўчэг Господа, Бога, які сядзіць на херубінах, дзе называецца імя яго. І ўсклалі каўчэг Божы на новы воз з дома Абінадаба, а Оза і Ахія кіравалі возам. Затым Давід ды ўвесь Ізраіль танцавалі перад Богам усёй моцай са спевамі і пад цытры, і пад псалтырыёны, і пад тымпаны, і пад цымбалы, і пад трубы. Калі ж прыбылі на ток Хідона, Оза выцягнуў руку сваю, каб прытрымаць каўчэг, бо валы ішлі ўперад, гарэзнічаючы. Дык разгневаўся Господ на Озу і забіў яго за тое, што ён дакрануўся да каўчэга, і памёр ён там перад Богам. І засмуціўся Давід, што Господ паразіў Озу, і назваў тое месца Перес Оза, аж па сённяшні дзень. Дык пабаяўся тады Давід Бога і казаў: «Як я магу да сябе прыняць каўчэг Божы?» І з гэтае прычыны не прыняў яго да сябе, гэта значыць у горад Давідаў, але завярнуў яго ў дом Абэдэдома і Гетыта. Дык застаўся каўчэг Божы ў доме Абэдэдома на 3 месяцы, і дабраславіў Господ дом яго ды ўсё, што ён меў.